Вітаю вас, сябры! Меня зовут София, и вы глядите «Разумную раніцу». Я упэўнена, что вы радуетесь лету и не пропускаете доброе надворье. Липень – самый теплый и солнечный месяц у Беларуси. Сярэдняя температура ліпеня каля 20 градусов. Температурный ліпенский рекорд Бреста – амаль 35 градусов тепла. Ліпень – идеальный час для купания. Температура воды досягае 20-22 градусов. А каб адпачынак прыносіў толькі станоўчыя эмоцыі, нагадваю пра неабходнасць выканання ўсіх правілаў бяспекі. Дзецям каля вадаёмаў можна знаходзіцца толькі пад наглядам бацькоў. Для нашых продкаў ліпень традыцыйна быў часам актыўных сельскагаспадарчых работ. Адзін з самых вядомых абрадаў – гэта зажынкі. Жніўны абрад, які праводзіўся напярэдадні збора жыта. Адбывалася гэта прыкладна так. Самыя паважаныя жанчыны на світанні зразалі 2 капы жыта. Адну пакідалі на полі, а другую неслі дадому, упрыгожвалі стужкамі і ставілі ў чырвоны кут. Нашыя продкі верылі, што гэта паспрыяе добраму ўраджаю. Не забываліся беларусы і пра нарыхтоўкі. Займаліся зборам цалебных траў, смачных і карысных ягад, адпраўляліся на сенакос. Дарэчы, у лацінскай мове другі месяц лета атрымаў назву ў гонар імператара Юлія Цэзара. А вось у беларускай ліпень звязаны з ліпай. Менавіта ў гэты час актыўна цвіце ліпа, якая лічыцца каштоўным меданосам. Толькі уявіце, з адной кветкі ліпы можна атрымаць 25 мл мёду, а з дрэва 15 кілаграмаў. Такі мёд дапамагае супакоіць нервовую сістэму, пазбаўляе арганізм таксінаў і ўзмацняе імунітэт. Не забывайцеся сачыць і за абмежаваннямі. Мёд нельга актыўна ўжываць алергікам ці дыябетыкам. Абавязкова атрымайце кансультацыю ўрача. Багаты ліпень і на святы. Менавіта 3 ліпеня мы адзначаем Дзень незалежнасці Беларусі, а таксама вызваленне сталіцы нашай краіны Мінска ад фашысцкіх захопнікаў. 28 ліпеня быў вызвалены Брэст, і мы з радасцю збіраемся на ўрачыстыя мерапрыемствы, каб разам адсвяткаваць дзень горада. Святкуюць свае святы ў ліпені і некаторыя іншыя гарады Брэсцкай вобласці, напрыклад, Кобрын ці Бяроза. А мы з вялікім задавальненнем дзелімся з вамі добрым настроем і жадаем вам па-сапраўднаму летняга настрою. Добрага дня, да сустрэчы, сябры!